Мораны дуб – гэта унікальны матэрыял. Для яго стварэння прыродзе неабходна тысячы гадоў. Дрэва здабываюць з глыбіні рэк і балот у тых месцах, дзе яно расце дзесяткі стагоддзяў. У выніку змены рэчышча і размыву берага, на якім расла шырокая дубрава, магутныя расліны апынуліся пад тоўшай вады. І ўжо глыбока на дне, дзякуючы наяўнасці ў сваім складзе дубільных рэчываў, яны жылі тысячы гадоў пад вадой. Калі нарыхтоўка звычайнай драўніны, будь гэта ігліца, бяроза або бакаут, звычайны аперацыйны працэс, то ў выпадку з натуральным мораным дубам працэс складаны, працаёмкі і кваліфікуецца як здабыча прыроднага рэсурсу. Дрэва трэба на дне падрыхтаваць да ўздыму. Затым, выкарыстоўваючы сур'ёзную тэхніку або механізмы, падняць шматтонную здабычу, прытым вага дуба можа дасягаць 20 тонн. Наперадзе самае цяжкае катаванне, захаванне і якасная сушка. Мораны дуб – ідэальны выбар для розных галін прамысловасці, будаўніцтва або мастацтва. Гомельская вобласць з яе балотамі і шматлікімі рэкамі багатая на гэты вельмі далікатны матэрыял, але праца з магутным дрэвам патрабуе павышанай павагі і не трывае некваліфікаванага падыходу, які можа прывесці да вельмі адчувальных фінансавых страт.